Заснавальнік горада князь Давыд у цэнтры падзей, да яго вядуць кірмашовыя вуліцы Давыдгарадка і ў полі зроку усе шматгалосыя святочныя пляцоўкі. Да свята горад пахарашэў. У выніку рэканструкцыі і добраўпарадкавання адноўлены больш 30 сацыяльных аб'ектаў. На гэтыя мэты з абласнога бюджэту было выдаткавана каля 7 мільёнаў рублёў. Эмоции, конечно, только положительные. Радость, счастье за то, что наконец-то наш город вот так вот отстроился. Город очень преобразился, преобразилась и инфраструктура, и вообще и дороги. И давно ждали этот праздник. Хорошо, что появились детские качели, детские площадки. Так как у нас дети, нам очень хорошо куда-то выйти, вечером посидеть. И детям какие-то есть развлечения, аттракционы. Во-первых, люди. Раз, они очень хлебосольные люди, они не враждуют между собой, любят гостей, которые приезжают. А вот особенно Дожинки, я, например, много был, и в Пинске, и в Барановичах нет. Но здесь как-то обстановка честная, добрая, радостная. Агляд гандлёвых аб'ектаў кіраўніцтвам вобласці ўжо традыцыя. У кірмашовых радах амаль усё, што выпускаецца ў рэгіёне. Лірычная старонка дажыначнай праграмы — кветкавы фестываль «Давыд-Гарадок 2017». Ён увасобіў лепшыя праекты абласного конкурсу прафесійнага мастацтва сярод працаўнікоў зялёнага будаўніцтва. Тым часам у калону выстройваюцца удзельнікі святочнага шэсця. Яму спадарожнічае адчуванне сакральнай значнасці працы на зямлі. Затым афіцыйнае адкрыццё фестывалю кірмашу «Дажынкі 2017» і іх ключавы момант — ушанавання пераможцаў у абласным спаборніцтве на уборцы ўраджаю, 138 лепшых з лепшых камбайнераў і вадзіцеляў, аграномаў і інжынераў, працаўнікоў зернеачышчальных комплексаў, кіраўнікоў найбольш выніковых гаспадарак і раёнаў. Мы в течение 20 дней практически весь хлеб убрали. И собрали так, как и планировали, 1 200 000, даже на 24,5 тысячи тонн больше зерна. Это очень хорошо. То есть то, что мы планировали, все и собрали. Поэтому хороший, конечно, это не только погоде, а благодаря хорошей подготовке техники и отличной работе механизаторов, комбайнеров и всех, кто причастен к уборке. Брэсцкі раён ужо традыцыйна ў ліку вядучых рэгіёнаў па вытворчасці зерня, ў аснове стабільная праца ў гэтым накірунку, прычым ва ўсіх гаспадарках. Благодаря слаженной работе коллективов, как механизаторов, так и агрономической, инженерной службы, руководства предприятий Брестского района, вот это все сформировало общий каравай. И мы очень сегодня довольны этим результатом, потому что он не только позволил выполнить задание по поставке зерна государству, но и этим зерном мы обеспечили базу для работы животноводства в 2017-2018 году. Кожны рэгіён, кожны хлебароб да свайго поспеху, да свайго караваю ідзе сваёй дарогай. Лідар спаборніцтва на жніве сярод гаспадарак саўгас Брэсцкі вызначыўся тэмпамі росту па вытворчасці зерня за тры папярэднія гады, а «Агракалядзічы» і «Аграсад-Рассвет», якія ідуць следам па сукупнасці паказчыкаў. В нашем хозяйстве в этом году составила урожайность 48,6. Вот. Это, конечно, результат очень хороший, очень сильный. Он зависит от того, что благодаря и коллективу, и благодаря тому, что вовремя была применена технология внесения удобрений, подкормка, и благодаря этим всем показателям мы добились в хозяйстве такого высокого уровня урожайности. Впервые за всю историю нашего предприятия такой результат получился, как по валовому сбору, так и по урожайности. Особых технологий нет. Естественно, земля любит, чтобы к ней относились по-особому, поэтому все делаем по технологии. 316 экіпажаў у вобласці намалацілі больш, чым па 1000 тонн зерня, 13 больш, чым па 2000. 2671 тонна на рахунку пераможцы на жніве сярод камбайнераў Александра Юшчука з адкрытага акцыянернага таварыства «Камароўка» Брэсцкага раёна. Сціплыя на словы, але багатыя душой людзі, якія свае поспехі тлумачаць зразумела і проста. Раньше вставать и позже ложиться, самое главное. Ну и помощь, конечно. Я, можно сказать, семейный экипаж. С отцом работаю. И у меня дедушка всю жизнь проработал механизатором. Навыки мне перешлись, можно сказать, от дедушки, отца. Работаем уже 10 лет, все у нас нормально, все получается. Никогда ни ссор, ничего у нас. Все в одном. Можно одним словом сказать, да и все. Первое, это надо с подготовки комбайна. Если комбайн подготовлен, хорошо, все. И дальше уже будет идти все нормально. Менавіта такія людзі закладваюць аснову статуса Брэсцкай вобласці як рэгіёна з высокім патэнцыялам для нарошчвання харчовага экспарту. У нас сегодня еще 150 тысяч кукурузы гектаров, из которых, мы думаем, где-то около 30 тысяч оставить на зерно. Исходя из того, что погодные условия мы видим, значит, более теплое лето и холодная осень с заморозками, мы видим, что нам необходимо сеять больше озимых культур. И в этом году такую мы задачу поставили, 280 тысяч мы хотим посеять, это будет около 65% всего клина. А вообще где-то в некоторых районах нам и больше 70% надо сеять озимых. Як удзячнасць земляробам за працу вялікае тэатралізаванае прадстаўленне, канцэрты і кірмаш працягваліся да позняга вечара. Людзі святкавалі дажынкі.